Ну що, вітаю вас у своїм новому кабінеті. Значить, це той покой, який ми покидали просто під скриней, під речі, які не розкладали. Тепер я тут вирішив, що буду спробувати як кабінет, переговорку, я не ведаю, робити щось таке. Я тут польською займаюся онлайн, коли у мене психотерапевтка, я так само тут. І зараз починаю працювати. Я ж вам не розказав, де я зараз працюю. Зараз розкажу, до речі, давайте я апдейт розкажу. Як ви ведаєте, ті не ведаєте, я вчу грати на бубнах, на барабанах уже 5 год. Другая діяльність, я став працювати з Новою Білоруссю. Я там буду вести їх TikTok. Я буду отказывать за фільмування відео туди, за ідеї і всілякое такое. Плюс до гэтага у мяне ёсць яшчэ гурт. Я його розцінюю як працу. Я граю з артистом. Ви ведаеце гэтага артиста? А його зваць Абсент. Вось гэты трек я, напэўна, тут дадам. Вы маглі чуць. Вось. Мы готуемся до канцэртаў, які я не упевнений, що я можу зараз сказати. Може можу, я не ведаю, мені ніхто нічого не казав. Короче, у осень будуть концерти. Собралася велика така команда, гурт, не ведаю, музиків, які будуть... І зараз ми займаємося аранжировкою треків. Короче, ми їх розбираємо, граємо і готуємося. Тобто, ось три такі дійності, праз якія я спрабую вытягваць грошы. Каб што? Слушны адказ. Учора я набыў квіткі ў Гётенбург. Карацей, палячу ў Швецыю ў соло-трып у наступным месяцы. Давайте я вам раскажу, як я вяду увогуле сваю дзейнасць з сваімі вучнямі. Карацей, я вырашыў, што я хачу скласці неяк падручнік для сваёй жа зручнасці, і я склаў падручнік бубны для пачаткоўцаў. Насамрэч, тут не толькі для пачаткоўцаў, тут ён для ўсіх, але ўзровень, калі мы будем браць ўзровень моваў, напрыклад, узроўні там А1, А2, Б1, Б2, всякае такое, 10 до Б1 я вось тут склаў, але тут, калі мець, скажем, кемлівасць, то можна і далей з гэтым працаваць. Карацей, тут я спачатку расказваю на прыкладзе, што такое яшчэ ноты, расказваю, як я бачу увогуле рытмы, як нейкую сетку. Ось, трохі тэорыі. Гэта больш такі чарнавік з нотамі, з песнямі, якія людзі могуць граць, з тлумачэннямі, што як гэта значыць. І да гэтага я хацеў бы выніку запісаць відэа, але ў мяне не хапае зараз жадання, часу, імпэту на гэта вось усё. Карацей, я склаў да халеры лекцый. Лекцыі 8, 10, 11, 14. Карацей, іх да халеры. Гляньце, вядома, каб не трымаць усе свае думкі, рэчы, я не ведаю, справы з кожным вучнем у галаве, трэба дзесьці гэта все занатоўваць. Я раней наўпрост на лістках пісаў, потым вёў Google табліцы, потым я адкрыў для сябе што? Notion. Я адкрыў Notion. Залева вось тут у мяне ёсць такая калонка урок, стаўбец, слупок. Вось. І тут я пишу больш для сябе нататкі, што я хачу прайсці з вучнем на якім-небудзь уроку. В сэнсе, на пэўным уроку я пад дату раблю. Это не значит, што толькі гэтым будем праходзіць. Можам больш, можам менш, як паспеем. Справа стаўбец ідзе. Там ДЗшка. Тут я распісваю, што і як трэба рабіць. Калі патрабуецца відэа, але амаль ніхто не пытаў, то я магу запісаць відэа, як гэта граць. Вось, ці на уроку просто записываю відэа, як чалавек грае, яму дасылаю, і вось што яму трэба. Вось. Тут знаходзіцца плейліст, які складае сам чалавек, на падставе якога мы вучымся граць. Я часам свае трэкі даю, але пераважную большасць я спрабую браць, база-то паўсюль аднолькавая музычная, я беру вось гэтага плейліста, вось, які, напрыклад, Ілля склаў. А злева я кідаю плейлісты, пад якія чалавек можа вось практыкавацца, і там музыка складзена, і чалавек просто включае музыку, грае.
Easy Drums. Гэты плейліст я склаў, каб людзі маглі пад нейкую чыловую музыку практыкаваць рытмы. Ну шо, глядзіце. Тут мы сёння у скарочаным складзе рэпетируем, не ведаю. Ось тут треки з темпом для метронома. Тут увесь мой сет. Райд, крэш, хэт, чайная, яшчэ один крэш. Все так мінімальненько, насамрэч не. Бас, там яшчэ віоланчэль, фортепіано стаіць, вакалы. Ось, мы каву попілі і зараз далей будем працаваць. Мы зараз робім тесто на новоселье, на пиццу. Тут закваска ўжо. Ось молоко. Буде піца на заквасці. Як сказав, треба зробити молоко. Як Ісус робив з води що? Віно? Так ти робиш з води молоко. КГ 200. Коротше, ми будемо готувати 8 піц. 8, так? І будемо вельми шмат робити тесто зараз. Ну, Віка займається, я сніданок готую. Щось не хапає. Я замесю гэтай, ось. И там буду перекладать. Чувствую себя этим Ким? бейкером. Бейкером. Як Віка сказала, гэты тазик. И тесто замесить, и подлогу помыть, и порыгать, и все, что хотите. Все для гостей, для своих любимых. Яйки. Так, у нас ось сьогодні хліб такий, значить, Віка зробила. Зробила хліб. І зараз в гвакамолі буде рибьоха. Яйки зварилися. І буде ось такая рибьоха. І гэта все тостик буде. А що ти тут кукуєш? Гляньте, який він пригожий. Ми його постригли. Ну не мы, а за 220 злотых. Будем робить кисю-мисю. Ну, так. Ён атрымаўся ачмурэнным, глянь. Ada, jesteś piękna. To gdzie nie powiedziałeś, że jesteśmy? Некие мотыли, хрущи, я не ведаю, что то. Дай-ка накрęć mi. To jest świerszczyk. Вот, сверчик. А, сверкунчик. Ale no fajne. Chrupie, nie? Tak. To jest fajne, że chrupie. Як онега з цибулей. Нам сегодня подсказали, что у нас на районе есть сушильня. Суши крутят и не режут, просто роллами. Продают. Маленькие? Меньше. Короче, вот мы заказали 3 штуки. 3 роллы. Коли не дали в Польше дорого куплять суши, ось, и мы их не купляем, хоть в Беларуси вельми часто купляли. И тут ось нам сказали, что у нас каля хаты есть такое место, как hand roll. Мы заказали 3 штуки. Ось такие роллы. У нас палочки есть. Ну, вядома, там десь лежать. Додаток соус spicy mayo. Нейкая вадкость на базе гэтага васаби, быццам бы васаби, порошка гэтага з хрену. А что тут? А, тут соевка, а тут просто имбирь и это. О, гляньте. Имбирь, раз, фарбованный, маринованный, имбирь просто. Вот. Вот так, так. И так. Ой, бляха. Майонез влез. Мы что-то на этом прайде перегрелись. Ох,
То ти вишкетує? Червона нейка? Ух, некую специю в лес. Така у горловину дала одразу. Я Ну, ось так просто порежу. Ну я ось перегрівся на сонці, льох, заснув і навіть сидячи, заснув. Ні, так. Прочнувся і зараз. А зараз я, до речі, почав квіз робити на новосілля. Ось. Що? Треба буде здогадуватися, що за музика. Так. Соївка мало. Ну, соевка мало, є соуси, як що. Каратей один ось з креветкою. Креветка у темпури, рисок. Скручено, добре. Огурок, жопки не обрезані, все як. Так. А ви глядели, до речі, фільм «Васабі»? Я його так люблю. Треба поглядіти. І він для мене як комфорт-фуд некий. Ой. З Жаном Рено і ще одним чоловіком. Я не ведаю, як це актера звати. Так, я налево. Що? Оно достатково год. Ой-ой-ой. Хапанула? Оно нормально остро. Ой. Оно Окей. еще пошло по нюху прямо. Ну, ух. Ой-ой, а я тут намазав. Ось, і васабі, як я там пальцем васабі. А З я темпурою попробую. завсёди топ. Я ще у мене з таких фільмів комфортних з дитинства, це, я не пам'ятаю, знову французька комедія, люблю французькі комедії. 80-х, 90-х, нулевых. С Жераром Депардье и Жаном Рено. Невезучие. Ух. Это невезучая. Да. Не пам'ятаю. Где одного у дурку поклали, іншого поклали в дурку. Ой. Не ведаю. Это французский? Ну. Это переснятий. Був з П'єром Ришаром і Депардьє, напевно. Не, де, да його. Можна поглядіти. І він пострій так само? Ні. Кайфи. Добре, вельми добре. За рол десь у середньому 18 злотих, так? Хендрол. Хендрол. Люблю спайсі майонез. О, жирний нож. Забила. Ну что, зеленый соус? О, рельєф. О, Вещи из лучшего. Угу. Можна резать беру. Ой! Ого! Ось пробила. Завтра святкуємо новосілля. Так, Мені сподобалося, як на ангельській, я не ведала. А що там, блин, забув? Housewarming. А, хошмон. Ну. По-польську перепетувка. Ось. По-білоруську чув, що улазінець, що то таке. Ось. І Віка вирішила готувати піци на розчині. Коли ви не ведаєте, що таке розчина, то це закваска хлібна. Вже тесто наставили там. Зараз покажу. Та Сенка в соевку махнулася. Гляди, яка. Вау. Несите маковый рулет. И серветку, коли ласка. Юж Бенді. Так, волоси вже трохи простріпалися. Я що хотів сказати, на районі у нас сьогодні ніяка стихійний розпродаж.
гараж-сейл, вынесли все на вулицу, выносят люди, мне здаецца, не толькі люди, у сэнсе, хто тут жыве, а яшчэ нейкія антыкварыаты. Карцей, праезжаюць шмат. Прыехала шмат людзей, зараз я вам буду паказваць, можа, што набуду, але у мяне няма гатоўкі. Спадзяюся, што тут блікам можна выслаць. Гэта так, як па Альфа-банку праз нумар высылаць. Вось. Карацей, глянем. Разбирается там кожному. Я могу достать. Давайте кто говорит, это мое. Я достаю просто не себя. И там все розные такие. Ну доставай, пошел подобрый шимчик. А что это? Чипики. Био. Я такое люблю. Давай, подожди. Я нажму, раз, два, три. Раз, два, три. Забирай. Я до первого. Я хочу джем. Ты это выиграешь? Да. Ну мы будем сюда играть. Я показываю подарунок. Один з, який мы заказали праз виш-лист. Это столик. На нашем балконе у нас з'явились кветки. А что это за машинка такая для гольф-карт? Короче, у нас з'явився столик, який він складний. Ось тут можна його складати. Ось тут у нас шалфей. Ось тут кава. На вулиці вельми спекотно уже на сонце. Тому мы тут дома сидеть не будем. Все. Я просто хотел показать столик. Мы ж ведаем, для чего все здымают влоги. Каб робить распаковки, расторговки, анпекинги. Карацей, слухайте. Так. Мне падалося, что там штосьці яшчэ ёсць. Калі вы не зразумелі, што гэта, то зараз зразумееце. Так, тут штосьці заклеена. У пятніцу мусілі яны прывезці гэтую скрыню. І яны, ці нас ужо дома не было, карацей. Все перанеслася на сёння. І я ўпершыню заказваю з заводу. Папера. Окей. Окей. Засёды чакаю штосьці цікавенькае там, апроч таго, што я заказаў. І яно ёсць. Яно ёсць. Карацей, я заказаў свае на цяперашні час, ужо год ці два. Калі ў Стамбуле, 2 гады. Я граю вось такой фірмай палкі, Рахема. Гэта нямецкія. Я заказаў 10 пар. Раз, два, три, 4. І що тут? 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 пар. Я заказал 5 пар себе, мне в минулый раз я заказывал 6 пар, мне хапило 10 на полгоды. Каля того, в этот раз у меня столько грошей не было на одну пару. Нет, были. Короче, я 5 пар себе заказал и 5 пар заказал бубначу разбитого сердца пацана. Вот, мы с ним приятели добрые, слухайте. Вот, и давайте поглядим, что тут далее еще есть. Тут есть некий лист. Напевно так, это фактура. Это фактура от кого? Потом, что дослали? Напевно буклетик некий, что? Rahema Straw Brushes. Есть такие щетки, якими грають. Ось, замість таких ось палок грають ще такими мятелками. Ось.
До речі, вельми пригожа у рамку і на стіну. Ну, така аутентична тема. Може у собі у гэтай у працоўны кабінет. Налепочка. Insane Drumstick Robot. Ля-ля-ля. Так, но я чув, что это не все. И брелочок. Ось, каратей. Вау. Ну, приемно, слухайте, ну, ось гэта сервис, коли ты заказываешь, и тебе вот штосьці докладаюць. Ось налепочку, ось некие, что, такая рекламовка пригожа и брелок. Ну, брелок, вядома, я себе забираю. И налепку. А Саша просто палку. Ну, это моя такса такая. Забирать налепки и штуки. Крутить. Так, это все. Люблю вот такие штуки. A co u ciebie, Jałkiem? W zeszłym tygodniu, wczoraj odbyła się perypetówka w nowym mieszkaniu. Coś tam, kilka prezentów było. No właśnie, zrobiliśmy ten wishlist, żeby wszyscy trafili i kupili to, co nam potrzebuje. A jeszcze kupiłem bilety do Szwecji, właśnie do takiego miasta Gothenburg. Вельми смачный бургер, классика. На бігтейсті соус подобний. Коуслоу, соленья, вікібао з качкою, напевно. Що ти там шпіониш? Вельми пригоже. Так. І безалкогольне. Спецыяльна. Гэта самае прыгожае месца ў Варшаве в сэнсе ежы, якім мы былі. Глянь, гэта все знаходзіцца там унутры. Так, яно нідзе не ў цэнтры, і трэба прайсці, я ось паказваў, быццам бы да возера. Але так, вы ідзіце каля Віслы з такім прыгожым, як-то, краявідамі з такімі. Карацей, і кошты звычайныя для Варшавы. Страва ў сярэднім 40 злотых, 40-45 злотых за страву, то бок 10 даляраў, 10-11 даляраў. Напои, ось Віка брала еспресо-тонік, 18 злотых, звичайний кошт, так, як і повсюль. Півка я взяв 20 злотих, так само. Каратей, як тут кажуть, bardzo полецам. І інтер'єр просто, Віка слушно зауважила, що хочеться просто все фотографувати. Ти естетичне задоволення отримуєш напросто ад усяго. Ти глядиш, там повсюль кветки. Стравы были так само. Стравы были на, типу, я не ведаю, мне нават нечага сказать. Мне не... Ой. Я не толькі коуслоу, що мне, типу, капуста зажорсткая, але, типу, я люблю больше с белой капусты. О, гляньте, на семушках плавают там. И все, идешь, ой, стадион Народовый, вось гэты мост, и мы за мостом там вось живем. Сябры і сябровачкі, дзякую вам за прагляд новага вложыку. Дзякую, што вы подписываетеся, пішыце каментары. Я спадзяюся, вы ўсё гэта робіце. А калі яшчэ не падпісаліся, подписывайтеся. Тут заўсёды шум на вуліцы і цікавыя влогі ад мяне. І яшчэ я буду вам удзячны, калі вы мне заданаціце, набудзеце мне онлайн-каву у сервісе Buy Me Coffee. Я думаю, з Беларусі можна праз VPN прайсці. І мы ўжо сабралі 40 даляраў, каб выплаціць пазыку за маю камеру. Мне трэба яшчэ 180 даляраў, то бок 220 даляраў агулам. 40 з 220 мы ўжо сабралі. Всё. Дзякуй.